Беларусы, які ўзначаліў паўстанне ў Варшаве. Гэтая гісторыя пра Рамуальда Траўгута, беларуса з Берасцейшчыны і афіцэра расейскай імперскай арміі, які свядома пайшоў супраць імперіі, якой служыў. Яго дзед удзельнічаў у паўстанні Касцюшкі 1794 года. Супраціў імперіі быў часткай сямейнай памяці яшчэ да яго нараджэння. Сам Траўгут служыў у расейскім войску, удзельнічаў у Крымскай вайне і баях у Венгрыі. Ён мог зрабіць кар'еру і застацца ў сістэме, якую добра ведаў знутры. Але ў 1863 годзе ён далучыўся да паўстання супраць той самай імперіі. Спачатку як палявы камандзір на Берасцейшчыне, а потым у Варшаве, дзе ўзяў на сябе кіраўніцтва паўстаннем у момант, калі шансаў на перамогу амаль не засталося. Разрыў з імперіяй заўсёды пачынаецца з асабістага выбару. І гісторыя Рамуальда Траўгута пра гэты выбар.